Сёння мы зноў перакладзем словы з расейскай мовы, але ўжо крыху тэматычнае. Перабярэмся на кухню. Называйце правільны пераклад у сябе ў галаве і, галоўнае, не хвалюйцеся. Першае і, мабыць, самае неабходнае слова – скаварада. Раз, два, тры, патэльня. А як будзе прыправа для крылышак і бёдрышак? Раз, два, тры. Прыправа для крылцаў і сцягнячак. Вы сапраўды маеце кувшын без ручкі. І гэта раз, два, тры, гляк. Вернемся да спецый, і на гэты раз тмін. Раз, два, тры, кмен. Любімая рэч нашых бабуль. Часцяком яны закочваюць туды варэнне ці агуркі. Банка. Раз, два, тры, слоік. Здаецца, што ў гэты раз мы падабралі лёгкія словы. Можа, варта зрабіць частку з больш складанымі? Колькі правільных адказаў у вас атрымалася? Дзяліцеся ў каментарах.